Ліха над Сарнатам. Аўтар Говард Філіпс Лаўкрафт. Пераклад зроблены ініцыятывай Белрыт. Чытае Васіль Ядченка. На зямлі Мнар ёсць велізарнае нерухомае возера, якое не корміцца ніводным патокам і з якога ніводны паток не выцякае. 10 000 гадоў таму на яго беразе стаяў магутны горад Сарнат, але цяпер Сарната там больш няма. Кажуць, што ў старадаўнія часы, калі свет быў малады, яшчэ да таго, як людзі Сарната прыйшлі ў зямлю Мнар, іншы горад стаяў ля возера. Шэры каменны горад Іб, які быў настолькі ж стары, як і само возера. Ён быў населены істотамі непрыемнымі для людскога вока. Вельмі дзіўнымі і брыдкімі былі гэтыя істоты, як і большасць істот свету, што быў яшчэ не завершаны і груба сфармаваны. На цагляных цыліндрах кадатэрону напісана, што істоты Іба былі зялёнымі, як туманы з багны, што ўзнімаюцца над ім, што ў іх былі вытырклыя вочы, пухлыя млявыя вусны і дзіўныя вушы, і што яны былі бязгучнымі. Таксама напісана, што адной ноччу яны сышлі з месяца пад покрывам тумана, і яны і велізарнае нерухомае возера, і шэры каменны горад Іб. Як бы там ні было, вядома, што яны пакланяліся ідалу зялёнага марскога каменя, высечанаму ў выглядзе вялікага вадзянога яшчара Бокруга, перад якім яны жудасна танчылі, калі месяц быў у няпоўнай фазе. І напісана на папірусе з Ларнека, што яны аднойчы адкрылі агонь і пасля гэтага распальвалі полымя на многіх цырымоніях. Але няшмат напісана пра гэтых істот, бо яны жылі ў вельмі старыя часы, а чалавек быў малады і мала ведаў пра старажытных істот. Пасля многіх эпох людзі прыйшлі ў зямлю Мнар. Цёмныя пастухі са сваімі кучаравымі статкамі, якія пабудавалі Траа і Ларнек і Кадатерон на звілістай рацэ Ай. І некаторыя плямёны, больш моцныя за астатніх, дайшлі да берага возера і заснавалі Сарнат у месцы, дзе ў зямлі знаходзілі каштоўныя металы. Недалёка ад шэрага горада Іб вандроўныя плямёны паклалі першыя камяні Сарната, і яны вельмі здзіўляліся істотам Іба. Але разам са здзіўленнем была і нянавісць, бо яны лічылі, што істоты такога агіднага выгляду не павінны хадзіць па свеце людзей у змроку. І ім не падабаліся дзіўныя скульптуры на шэрых маналітах Іба, бо гэтыя скульптуры былі жудасныя сваёй велізарнай старажытнасцю. Чаму істоты і скульптуры затрымаліся так позна ў свеце аж да прыходу людзей, ніхто не можа сказаць. Магчыма, гэта таму, што зямля Мнар была вельмі ціхай і аддаленнай ад большасці іншых зямель, як у звычайным свеце, так і ў краіне сноў. Калі людзі Сарната ўсё бліжэй знаёміліся з істотамі Іба, іх нянавісць толькі ўзрастала. І не менш таму, што яны лічылі істот слабымі і мяккімі, як жыле, пры дакрананні камянёў, коп'яў і стрэл. Аднойчы маладыя воіны, прашчнікі, кап'яносцы і лучнікі пайшлі на Іб і забілі ўсіх яго жыхароў, скідваючы дзіўныя целы ў возера доўгімі коп'ямі, бо не жадалі дакранацца да іх. І таму, што ім не падабаліся шэрыя высечаныя маналіты Іба, яны таксама кінулі іх у возера, здзіўляючыся, якая велізарная праца была выканана, каб прывезці гэтыя камяні здалёк, бо ва ўсёй зямлі Мнар і ў суседніх землях не было нічога падобнага. Такім чынам, ад вельмі старажытнага горада Іба не засталося нічога, акрамя марскога зялёнага каменнага ідала, высечанага ў выглядзе вадзянога яшчара Бокруга.
Гэтага ідала маладыя воіны ўзялі з сабою сарнат як сімвал перамогі над старымі багамі і істотамі Іба і як сімвал лідарства ў Мнар. Але ў ноч пасля таго, як яго ўсталявалі ў храме, адбылося нешта жудаснае, бо над возерам бачыліся дзіўныя агні, а раніцай людзі знайшлі ідал зніклым, а галоўнага святара Таран Іша скамянела мёртвым, як ад нейкага невымоўнага жаху. І перад тым, як памерці, Таран Іш накрэмзаў на алтары з хрызаліту грубымі дрыготкімі мазкамі знак ліха. Пасля Таран Іша ў сарнаце было шмат галоўных святароў, але марскі зялёны каменны ідал так ніколі і не быў знойдзены. І прайшло шмат стагоддзяў, на працягу якіх сарнат надзвычай квітнеў. Так, што толькі святары і старыя жанчыны памяталі, што Таран Іш накрэмзаў на алтары з хрызаліту. Паміж сарнатам і горадам Іларнек пралягала караванная дарога, і каштоўныя металы з зямлі абменьваліся на іншыя металы, рэдкія тканіны, каштоўнасці, кнігі і інструменты для майстроў, і ўсе выкшталцонныя рэчы, якія вядомыя жыхарам звілістай ракі Ай і далей. Такім чынам сарнат узрос магутным, вучоным і прыгожым, і пасылаў заваёўніцкія арміі, каб падпарадкаваць суседнія гарады. І ўрэшце рэшт на троне ў сарнаце сядзелі каралі ўсёй зямлі Мнар і многіх суседніх зямель. Цудам свету і гонарам усяго чалавецтва быў велічны сарнат. З паліраванага мармуру, здабытага ў пустыні, былі яго сцены, якія ўздымаліся ўверх на 300 кубітаў і доўжыліся ў глыбіню на 75 кубітаў. Так што калясніцы маглі раз'язджацца, калі людзі ехалі па іх вяршыні. Яны цягнуліся даўжынёй у 500 стадыяў, будучы адкрытымі толькі з боку возера, дзе зялёны каменны марскі мур стрымліваў хвалі, што дзіўна ўздымаліся раз у год на святкаванне знішчэння Іба. У сарнаце было 50 вуліц ад возера да варот караванаў, і яшчэ 50 перасякалі іх. З оніксу былі іх шляхі, акрамя тых, па якіх хадзілі коні, вярблюды і сланы. Тыя былі збудаваны з граніту. І варот у сарнаце было столькі ж, колькі і канчаткаў вуліц, кожныя з бронзы і упрыгожаныя фігурамі львоў і сланоў, высечаных з каменя, які больш невядомы людзям. Дамы сарната былі з глазураванай цэглы і халцэдону, кожная са сваім абгароджаным садам і крыштальнай сажалкай. З дзіўным мастацтвам яны былі пабудаваны, бо ніводны іншы горад не меў такіх дамоў. І вандроўнікі з Траа, Іларнека і Кадэтерона здзіўляліся бліскучым купалам, якія ўздымаліся над ім. Але яшчэ больш цудоўнымі былі палацы, храмы і сады, створаныя старажытным царом Зоккарам. Было шмат палацаў, найменшыя з якіх былі мацнейшыя, чым любыя ў Траа, Іларнеку ці Кадэтэроне. Такія высокія яны былі, што ўнутры можна было адчуць сябе пад самім небам. Але калі яны былі асветлены паходнямі, апушчанымі ў алей дотура, іх сцены паказвалі велізарныя фрэскі з прыгодамі каралёў і арміі, якія захаплялі і здзіўлялі гледача. Шматлікія былі калоны палацаў усіх адценняў мармуру і аздобленыя выдатнымі арабескамі. І ў большасці палацаў падлогі былі мазаікамі з берылу, лазурыту, сарданіксу, карбункулу і іншых рэдкіх матэрыялаў, так размеркаваных, што глядач мог уявіць сябе ідучым па кветкавых радах самых рэдкіх кветак. І там таксама былі фантаны, якія распрыскивалі духмяную ваду ў прыемных струменчыках, арганізаваных з вялікім майстэрствам. Выбітнейшым за ўсе іншыя быў палац каралёў Мнара і суседніх зямель. На пары залатых ляжачых львоў узвышаўся трон,
з мноствам ступеняў над бліскучай падлогай, і ён быў зроблены з адзінага кавалка слановай косткі, хоць ніхто з людзей не ведае, адкуль мог узяцца такі вялікі кавалак. У гэтым палацы таксама было шмат галерэй і амфітэатраў, дзе львы, людзі і сланы змагаліся на задавальненне каралёў. Часам амфітэатры затапляліся вадой, прыгнанай з возера па магутных акведуках, і тады праводзіліся захапляльныя марскія бітвы або змаганні паміж плыўцамі і смяротнымі марскімі стварэннямі. Узнёслыя і цудоўныя былі 17 храмаў сарната, падобных на вежы, зробленыя з яркага шматколернага каменя, невядомага ў іншых месцах. Найвышэйшы з іх стаяў у 1000 локцяў, у якім велічна жылі найвышэйшыя жрацы, амаль не саступаючы ў раскошы каралям. На першым паверсе былі залі, такія ж вялікія і пышныя, як у палацах. Там збіраліся натоўпы для пакланення Зоокалару, Тамаашу і Лабану, галоўным багам сарната, чые святыні, абвеяныя пахам ладану, былі падобныя да тронаў манархаў. Непадобныя на выявы іншых багоў былі выявы Зоокалара, Тамааша і Лабана, бо яны былі настолькі падобныя да сапраўдных, што можна было б паклясціся, што грацыёзныя барадатыя багі самі сядзяць на тронах са слановай косткі. А над бясконцымі прыступкамі з бліскучага цыркону стаяла вежавая зала, адкуль першасвятары глядзелі на горад, раўніны і возера днём, а ўначы на загадкавы месяц, значныя зоркі, планеты і іх адлюстраванні ў возеры. Тут адбываўся вельмі старажытны і таемны абрад у нянавісці да бокруга, вадзянога яшчара. І тут знаходзіўся алтар з хрызаліту, на якім быў надпіс «Ліха» ад Таран-Іша. Не менш цудоўныя былі і сады, створаныя старым царом Зоккарам. Яны ляжалі ў цэнтры сарната, займаючы вялікую прастору і акружаныя высокім мурам. І яны былі пакрытыя велічным шкляным купалам, праз які прасвечвала сонца, месяц, зоркі і планеты ў ясныя дні. А ў хмарныя былі падвешаны зіхатлівыя выявы сонца, месяца, зорак і планет. Улетку сады ахалоджваліся свежымі духмянымі ветрыкамі, якія майстэрскі штурхаў вентылятар, а ўзімку абаграваліся схаванымі агнямі, так што ў гэтых садах заўсёды была вясна. Там па яркім камяням, падзяляючым зялёныя клумбы і сады розных колераў, працякалі ручаі, якія перакрываліся мноствам масткоў. Шмат было вадаспадаў у іх працягу і шмат было сажалак з ліліямі, у якія яны ўліваліся. Па ручаях і азёрах плылі белыя лебедзі, у той час, як музыка рэдкіх птушак злучалася з мелодыяй вады. Зялёныя сцены уздымаліся на ўпарадкаваных тэрасах, аздобленых тут і там альтанкамі з вінаграду і салодкіх кветак, а таксама лавамі і сядзеннямі з мармуру і парфіру. І там былі шматлікія маленькія святыні і храмы, дзе можна было адпачыць або памаліцца малым багам. Штогод у Сарнаце святкавалі дзень знішчэння Іба, у час якога віно, песні, танцы і вяселле ў любой форме былі ў дастатку. Вялікія пашаны аказваліся тады душам тых, хто знішчыў дзіўных старажытных істот. І памяць пра тых істот і іх старажытных багоў высмейвалі танцоры і лютняра, увенчаныя ружамі з садоў Зоккара. І каралі глядзелі на возера і пракліналі косткі мёртвых, што ляжалі пад ім. Спачатку найвышэйшыя святары не любілі гэтыя фестывалі, бо да іх дайшлі дзіўныя аповеды пра тое, як знік зялёны марскі ідал і як Таран-Іш памёр ад жаху і пакінуў папярэджанне.
І яны казалі, што са сваёй высокай вежы яны часам бачылі агні пад водамі возера. Але паколькі шмат гадоў прайшло без катастроф, нават жрацы смяяліся і пракліналі істот, далучаючыся да святкаванняў. Сапраўды, ці не самі яны часта выконвалі вельмі старажытны і таемны абрад у нянавісці да бокруга, вадзянога яшчара у сваёй высокай вежы. І 1000 гадоў багацця і задавальнення прайшло над Сарнатам, цудам свету і гонарам усяго чалавецтва. Цудоўным звыш усялякага ўяўлення было свята тысячагоддзя знішчэння Іба. Дзесяцігоддзя пра гэта гаварылі ў зямлі Мнар, і калі яно набліжалася, у Сарнат прыязджалі на конях, вярблюдах і сланах людзі з Траа і Ларнека і Кадэтерона і ўсіх гарадоў Мнара і зямель па-за ім. Перад мармураванымі сценамі ў вызначаную ноч ставілі шатры князёў і намёты вандроўнікаў, і ўвесь бераг гучаў ад песень шчаслівых, бесклапотных людзей. У сваім банкетным зале ляжаў нагрыз Хей, кароль, які ўжо быў п'яны ад старажытнага віна з падзямелляў заваяванага Пнаха і акружаны піруючымі дваранамі і паспешлівымі рабамі. На тым свеце елі многія дзіўныя далікатэсы. Заліўны нар'ель з выспаў сярэдзінага акіяна, маладых коз з далёкіх пагоркаў імплана, пяткі вярблюдаў з пустыні Бназік, арэхі і спецыі з гаёўкі Дафры, перліны з-пад хваль, якія абмывалі мтал, раствораныя ў воцаце Траа і шмат чаго іншага. Соусаў было незлічонае мноства, прыгатаваных найвыкшталцоўнейшымі кухарамі з усяго Мнара, і падыходзілі яны да густу кожнага ўдзельніка празніцтва. Але найбольш каштоўнымі з усіх страў былі святочныя рыбы з возера, кожная велізарнага памеру, і падаваліся яны на залатых талерках, упрыгожаных рубінамі і дыяментамі. Пакуль кароль і яго дваране балявалі ў палацы і глядзелі на галоўную страву, што чакала іх на залатых талерках, іншыя балявалі ў іншых месцах. У вежы вялікага храма святкавалі святары, а ў шатрах па-за сценамі весяліліся князі суседніх зямель. І менавіта найвышэйшы святар Гнай-Ках першым убачыў цені, якія пачалі сыходзіць з поўні, і праклятыя зялёныя туманы, што пачалі ўзнімацца з возера, каб сустрэцца з поўняй і ахінуць у змрочную імглу вежы і купалы асуджанага Сарната. Пасля гэтага тыя, хто быў у вежах і па-за сценамі, убачылі дзіўныя агні на вадзе і заўважылі, што шэры камень Акурыён, які звычайна ўзвышаўся над вадой каля берага, амаль цалкам затануў. Страх рос няўлоўна, але хутка, так што князі і Ларнека і далёкага Ракола знялі і склалі свае шатры і адправіліся да ракі Ай, хоць яны наўрад ці разумелі прычыну свайго ад'езду. Тады, блізка да поўначы, усе бронзавыя вароты Сарната разарваліся і выпусцілі шалёны натоўп, што пакрыў наваколля, так што ўсе наведвальнікі і вандроўнікі таксама пабеглі ад страху, бо на тварах гэтага натоўпу было напісана вар'яцтва, народжанае невыносным жахам, і на іх вуснах былі словы настолькі страшныя, што ніхто не спыняўся для допытаў. Людзі з шалёнымі ад страху вачыма крычалі пра тое, што яны бачылі ў зале караля, дзе праз вокны больш не былі бачны постаці нагрыса Хея, яго двараны рабоў, а толькі натоўп неапісальных зялёных нямых лупатых стварэнняў з млявымі вуснымі і дзіўнымі вушамі. Тыя істоты жахліва танчылі, трымаючы ў сваіх лапах залатыя талеркі, упрыгожаныя рубінамі і дыяментамі вакол дзіўных агнёў.
І князі і вандроўнікі, бегучыя ад асуджанага горада Сарната на конях, верблюдах і сланах, зноў паглядзелі на возера, што выпускала туман, і ўбачылі, што шэры камень Акурыён цалкам затануў. Па ўсёй зямлі Мнара і суседніх землях разышліся аповеды тых, хто ўцёк з Сарната, і караваны больш не накіроўваліся да гэтага праклятага горада і яго каштоўных металаў. Доўга не асмельваўся ніхто ехаць туды, і толькі адважныя і прадпрымальныя юнакі з далёкай Фалоны рызыкнулі здзейсніць падарожжа. Адважныя юнакі з жоўтымі валасамі і блакітнымі вачыма, якія не былі сваякамі людзей Мнара. Гэтыя людзі сапраўды даходзілі да возера, каб убачыць Сарнат, але хоць яны знайшлі вялікае ціхае возера і шэры камень Акурыён, які ўзвышаецца над ім каля берага, яны не бачылі цуда свету і гонар усяго чалавецтва. Там, дзе некалі ўзвышаліся сцены ў 300 локцяў і вежы яшчэ вышэй, цяпер раскінулася толькі балотнае ўзбярэжжа. А там, дзе некалі жылі 50 мільёнаў людзей, цяпер поўзалі толькі агідныя зялёныя вадзяныя яшчаркі. Не засталося нават руднікоў каштоўных металаў, бо ў Сарнат прыйшло ліха. Але напалову пахаваны ў чароце быў заўважаны дзіўны зялёны ідал з каменя. Надзвычай старажытны ідал, пакрыты марскімі водарасцямі і выразаны ў вобразе бокруга, вялікай вадзяной яшчаркі. Гэтаму ідалу, цяпер змешчанаму ў высокім храме ў Іларнеку, пазней пакланяліся пад паўмесяцам па ўсёй зямлі Мнара.